Колькі ўжо прайшло? Год, 2, 3, бясконцасць. Усяго з дзясятак тыдняў. Як жа цяжка. Нельга спыняцца. Так яшчэ і відэа рабіць. Прывітанне, шаноўнае анімэ-спадарства! На сувязі містер Крам. І я, ад імя рабацяг Анібела, нагадваю, што сёння дзень роднай мовы. Мы працуем ужо на працягу 3 год і выраслі з маленькай суполкі ВКонтакце да некалькіх разнапланавых суполак і сайта, дзе працуе вялікая колькасць людзей дзеля вас, сябе і развіцця беларускай мовы. Зараз на нашым сайце вы можаце знайсці шмат анімэ ў беларускай агучцы і субцітрах. А яшчэ ў нас ёсць манга, якую вы таксама можаце знайсці на сайце. Я лічу, што гэты міжнародны дзень з'яўляецца адным з найважнейшых для ўсіх нас, беларусаў. Чаму для мяне важны гэты дзень? Вось зараз і распавяду. На жаль, у жыцці мова сустракалася мне не так многа, але калі сустракалася, адзіным жаданнем было больш ёй займацца. Так прайшло многа часу, пакуль я не асмялеў і не задумаў нешта на мове зрабіць. Не буду казаць, што я рабіў і што атрымалася, аднак пасля гэтага я вырашыў далучыцца да каманды Анібела, каб мая беларускамоўная праца магла больш дапамагчы ў развіцці роднай мовы. Таму я лічу міжнародны дзень роднай мовы амаль прафесійным святам. Таму я далучыўся да Анібела. А зараз пра свой беларускамоўны шлях вам распавядзе Камбэх. Вітаю, спадарства. У Анібеле я апынуўся па 3 прычынам. Па-першае, я люблю анімэ. Па-другое, я люблю сваю родную мову. І па-трэцяе, мне не хапала беларускамоўнага кантэнту. Я доўга чакаў, пакуль ён з'явіцца, і ўрэшце рэшт вырашыў рабіць яго сам. У Анібеле я палюбіў родную мову яшчэ мацней, а дзякуючы беларускамоўнай анімэ супольнасці пачаў штодзённа карыстацца мовай і навучыўся не саромецца сваіх памылак. Жадаю вам усім любіць мову і не саромецца на ёй размаўляць. Вітаю, гэта Орел. Пра свой шлях да праекта я ўжо не раз распавядаў, таму гэтым разам буду сціпла. У школьныя часы я заўважыў, што я нідзе не бачыў анімэ на мове і падумаў, што калі яго няма, было б добра самому яго рабіць. Гэта была маленькая мара, якую я адклаў да часоў, калі будзе больш сродкаў і вопыту. І калі я пазней пабачу праект падчас навучання ва універсітэце, палічу, што гэта і ёсць тое, пра што была мая мара. Дзякуючы стасункам на праекце, я стварыў моўнае асяроддзе, што дапамагло мне лёгка перайсці на мову ў паўсядзённым жыцці. Таму я жадаю не забываць пра свае мары і імкнуцца да іх, асабліва калі яны звязаны з нашай мовай. Спрабуйце, і ўсё здзейсніцца. Дзякуй за прагляд. Па падказцы зверху вы можаце даведацца больш пра дзень роднай мовы, а па спасылках унізе далучыцца да нашай каманды. Калі жадаеце больш кантэнту для канала, калі ёсць пра што нам распавесці, ёсць жаданні або прапановы, мы чакаем вашых каментарыяў. Таксама далучайцеся да нашага чата ў Тэлеграме. А з вамі былі містер Крам, Камбэх і Орел. Яшчэ пачуемся!